У Заслаўі мы зараз знаходзімся каля музея міфалогіі і леса. І тут адкрылі экасцежку. Пройдземся паглядзім. Указальнікі і стэнды на шляху. Стэнд пра лес – гэта не звалка. І тут цікава што на шыльдачках напісана, колькі распадаецца кожны з гэтых відаў смецця. Вось, напрыклад, тэтрапакі 500 гадоў, пластык вунь колькі да 1000 гадоў і шмат чаго. Ну, канешне ж, тканіны 3 гады гэта хутка, а вось бытавая тэхніка 700 гадоў. На кожным кроку напісаны цікавыя факты. Вось такое збудаванне на зямлі. Наогул рэльеф узгорысты і разыходзяцца некалькі сцежачак, але там ёсць на ўваходзе схема. Куды пойдзеш, тое і ўбачыш. Каб не засумавалі, яшчэ лабірынт можна разгадаць. Кубікі-пазлы. Наверх не палезла сцежкаю, там таксама нешта ёсць. Выхад. І побач стэнд, дзе распісаны ўсе міфічныя істоты Беларусі.